Евангелие паводле Мацвея. Прыйшлі да Езуса фарысеі і кніжнікі з Єрузалема і сказалі: «Чаму твае вучні парушаюць традыцыю старэйшых, бо не абмываюць рук сваіх, калі спажываюць хлеб?» Езус, паклікаўшы людзей, сказаў ім: «Слухайце і разумейце, не тое, што ўваходзіць у вусны, робіць чалавека нячыстым, але тое, што выходзіць з вуснаў, робіць чалавека нячыстым». Тады вучні падышлі і сказалі яму: «Ці ведаеш, што фарысеі, пачуўшы гэтае слова, абурыліся?» А ён сказаў у адказ: «Усялякая расліна, якую не пасадзіў Айцец мой нябесны, будзе вырвана з каранямі. Пакіньце іх, яны сляпыя павадары сляпых. Калі сляпы вядзе сляпога, то абодва упадуць у яму.